Добрый день усім добрым людям. Быў на базары у Вене і убачыў вось такую цудоўную рэч за вельмі невялікія грошы. А гэта моя мара яшчэ з часоў дзяцінства, калі я бачыў каўказскую пленніцу, і там людзі, яны адпачывалі ў спальных мяхах. І вось я сабе на гэтым пачуцці і набыў такі мех. Ён сцягнуты такімі адмысловымі стропамі. Бываюць у кампрэсіённых мяхах, але тут стропы, яны вельмі зручныя. І прычым яны такія, незвычайныя, гэта стропы. Калі паглядзець, яны зроблены там з двух частак, якая адна падрухомая такая, і яна заціскае гэты замочак. Хвіліначку. Ось, яна звалілася. І вось такі ў яе прынцып працы. Чык. Вось як, напрыклад, тут заціснулася, і ўжо ніякімі высілкамі ты яго не раскрыеш. Вось так ён сварочваецца такім чахлом длінным. Велізарная молния. Зразумела, якая адчыняецца з бакоў. Ага. Вось тут ёсць адмысловая адтуліна, каб выглядаў твар з галавою. І адмысловыя вось тут адтуліны, якія закрываюцца, каб можна было рукамі махаць, калі гэта патрэбна. І нават гэта добра выкарыстоўваць як накідку, як адыяла накінуў на плечы, калі холадна, і можаш сагрэцца такім чынам. Дастаткова вялікі па памерах, мабыць, 1,5 на 2 з нечым метраў. Такое вот сцёганае адзеяла, коўдра. Вось такое. Тут у нас, як я казаў, вось гэтыя адтуліны для рук, яны могуць замыкацца. І тут у нас адмысловая нашыўка, якая нам шмат чаго распавядзе. Гэта бірка, яна шмат інфарматыўная. Яна нам распавяла, што гэты мяшок, ён такі выдатна выглядае, у выдатным стане, але быў зроблены у далёкім 1984 годзе для узброеных аўстрыйскіх сіл, для Бундесвера. І кампанія, зразумела, Голтэк. Гэта вельмі якаснае абсталяванне армейскае. Вось. І ён зроблены з розных інавацыйных матэрыялаў і ўчапляльнікаў, якія тут усярэдзіне схованы. Вонкавы слой, ён, зразумела, паліамід, нейлон. Вось гэты. Прычым, што пасля кожнага, калі яго пасціраў, кожны раз трэба адмысловай прапіткай ад вільгаці яго апрацоўваць. А напалнитель тут нейкае сінтэтычнае валакно, прычым напісана, што высокатэхналагічнае, якое абеспечвае добрую тэплаізаляцыю пры невялікім весе. Вось. І ўнутраны слой тут поліамід, сама вось гэта. І што цікава, дзякуючы вось гэтым, што ёсць адтуліны для рук, яго гэты мяшок называюць яшчэ снайперскім мяхом. Вось ён вельмі добра падыходзіць для умоваў аўстрыйскіх гор. Вось. І, напрыклад, можна у ім адпачываць, не выпускае з рук зброю, калі ёсць такія вось адтуліны, а таксама прымаць ежу, каб не было холадна. Вось такая цудоўнае набыццё я сабе зрабіў. Вельмі спадзяюся, што яно мне спатрэбіцца, і я змагу хадзіць у нейкія паходы. Зразумела, ніякай зброі ў руках я трымаць не буду. Усім усяго найлепшага. Пакуль.